16 стагоддзе эпоха вялікіх геаграфічных адкрыццяў, разбуральных войнаў і рэнесансу. Для вялікага княства літоўскага гэта залаты век. Менавіта ў гэты час узнікаюць новыя ідэі і тэхналогіі. Адна з іх кнігадрукаванне. Каб атрымалася кніга, трэба зрабіць друкарскі станок, але мала выдаць кнігу, неабходна перакласці яе на мову народа. Што і зрабіў наш славуты першы друкар Францыск Скарына. У Празе 6 жніўня 1517 года ён выдаў псалтыр. Такім чынам у беларусаў з'явілася Біблія на роднай мове. Чацвёртая ў свеце пасля перакладаў на нямецкую, італьянскую і чэшскую мовы. Справу Скарыны працягнулі беларусы Іван Фёдараў і Пётр Мсціславец. Менавіта яны надрукавалі першую ў Масковіі кнігу «Апостал». Выданне кніг у той час было немагчыма без фундатара. Славутым беларускім мецэнатам быў князь Мікалай Радзівіл Чорны. Ён адным з першых падтрымаў грашыма гэтую высакародную справу. 16 стагоддзе засведчыла, што кнігі неабходныя. 17 пакажа, што кніг павінна быць шмат і без іх немагчыма ўявіць паўсядзённае жыццё. І вось кнігі робяцца даступнымі для ўсяго паспалітага люду. Мастацтва артылерыі Казіміра Семяновіча, гіпіка або кніга пра коней Мікалая Дарагастайскага. І вядома ж, статут вялікага княства літоўскага, звод законаў, першая канстытуцыя нашай дзяржавы. 19 стагоддзе. Наш край становіцца часткай расійскай імперыі. Зачыняюцца універсітэты, забараняецца друк на беларускай мове. Але кнігі працягваюць выдавацца, праўда, ўжо за мяжой. А распаўсюджваць іх дапамагаюць таемныя кур'еры, кніганошы. Кніганоша нёс не проста кнігу, а самыя перадавыя ідэі таго часу. У заплечніках кніганошаў былі «Мужыцкая праўда» Кастуся Каліноўскага, п'есы Дуніна Марцінкевіча, кнігі Францішка Багушевіча. У пачатку 20 стагоддзя беларусы дамагліся права друкаваць кнігі і газеты на роднай мове. Друк становіцца масавым, але далёка не кожны мог дазволіць сабе бібліятэку. А вось газета была даступнай. Газета «Наша Ніва» стала першай пляцоўкай беларускай грамадскай і палітычнай думкі. На яе старонках публікаваліся творы Янкі Купалы, Максіма Богдановича, Элаізы Пашкевіч, Якуба Коласа. Беларускія літаратары і асветнікі былі сярод стваральнікаў першых беларускіх дзяржаў найноўшага часу – БНР і БССР. Антон Луцкевіч, Вацлаў Ластовскі, Гартны, Усевалад Ігнатоўскі ініцыявалі беларусізацыю. З'явіліся беларускія падручнікі, выйшлі пераклады сусветнай літаратуры, кнігі для дзяцей, літаратурныя часопісы. Але ў 30-е гады большасць дзеячаў сталі ахвярамі сталінскага рэжыму. Знішчыць цывілізацыю вельмі проста. Дастаткова сцерці памяць пра яе, каб наступныя пакаленні не ведалі, хто яны і адкуль. Але святловедаў немагчыма патушыць. І каб знайсці адказ на пытанне «Хто мы?», варта разгарнуць беларускую кнігу. Да прыкладу, «Каласы пад цярпом тваім» Уладзіміра Караткевіча, «Новая зямля» Якуба Коласа, кнігі Івана Мележа, Васіля Быкава, Святланы Алексіевіч. Дык хто мы? Мы тыя, хто стварыў тысячы цудоўных кніг, хто прайшоў праз стагоддзі выпрабавання, хто пабудаваў сучасную дзяржаву Беларусь, першыя цаглінкі, якой заклаў сваімі кнігамі палову тысячагоддзя таму Францыск Скарына.